поколение, везде у нас были вместе, поэтому то же самое. Пойдем, славим Бога. Грешники, к Христу придите, кто грехами изможден. Иисус готов спасти вас, полн любви и силы Он. Стану, что пойти к Иисусу, благодать Его на мне. За Христом мне жизнь дороже драгоценных всех камней. Если вы в нужде придите, славьте Божью доброту, в вере жизни в раскаяние, все, что вас ведет к Христу. Стану, что пойти к Иисусу, благодать Его на мне. За Христом мне жизнь дороже драгоценных всех камней. Все уставшие придите, если медлит кто и ждет, ведь Он грешных, а неправедных зовет. Встану, что пойти к Иисусу, благодать Его на мне. За Христом мне жизнь дороже драгоценных всех камней. Воплощенный Бог вознесся, кровь Его есть жизнь всему. На Него всегда надейся, не веряйся никому. Стану, что пойти к Иисусу, благодать Его на мне. За Христом мне жизнь дороже драгоценных всех камней. За Христом мне жизнь дороже драгоценных всех камней. Братья и сестры, мы исповедовали наши грехи, и если вы признаете Христа своим Господом и исповедовали свой грех, то Господь на примере 102-го псалма заверяет нас о прощении. Вот что там написано. «Не по беззакониям нашим сотвори нам, и не по грехам нашим воздал нам. Ибо как высоко небо над землею, так велика милость Господа к боящимся Его. Как далеко восток от запада, так удалит Он от нас беззаконие наше». Поэтому, если вы исповедуете Христа своим Господом, будьте уверены, ваши грехи прощены. Пожалуйста, присаживайтесь. В Колоссянам 3 главе написано: «Пусть в вас живет Слово Христа во всем Его богатстве. Учите и наставляйте друг друга со всякой мудростью». И вот как мы можем это делать посреди недели, когда нету воскресной проповеди, воскресное богослужение. Это малые группы, которые продолжают работать во время лета, но вам лучше подойти к лидерам или людям, которые ходят на эти малые группы, чтобы они точно вам все рассказали. Женский и мужской завтрак также продолжает работу во время летнего периода. Там написаны все даты. Церковный ланч, как всегда, традиционно в последнее воскресенье каждого месяца. Также будет молитвенное собрание 12 июля, поэтому планируйте, это будет после собрания, чтобы остаться и помолиться все вместе. Также 24-26 июля будет сплав, поэтому если вы любите сплавляться на природе, в первобытной обстановке, поэтому все приходите, записывайтесь. И также, хоть детская воскресная школа прервалась на лето, но
взрослая воскресная школа продолжает, поэтому если вы соскучились по воскресной школе или вы пришли уже в сознательном возрасте, то у вас будет шанс попасть. Поэтому приходите. Это будет 19 июля. Также я приглашаю детей. Давайте помолимся за наших детей. Поэтому, дети, выходите вперед на сцену. Я уже думал, если никто не выйдет, скажу, что молодцы, не надо за незнакомыми дядями, за то, что они говорят, слушайте, выходите. Тем не менее, детей немного, но их гораздо больше, и мы все равно будем за них молиться, за лето, за учителей и, конечно же, за родителей. И вот что написано в Матфея 19 главе. «Тогда к Иисусу принесли детей, чтобы Он возложил на них руки и помолился. А ученики их бранили. Но Иисус сказал: пусть дети приходят ко мне, не запрещайте им, потому что Царство Небесное принадлежит таким, как они». Давайте помолимся. Господи, мы также приносим Тебе наших детей к Тебе, чтобы Ты возложил на них руки и помолился за них. Мы молимся за наших детей, чтобы они пришли к Тебе, чтобы они исповедали Тебя своим Господом и Спасителем. Прошу, открой их сердца. Также мы молимся за учителей воскресной школы. Прошу, помоги им отдохнуть, собрать нужный материал, что-то переосмыслить. Также и за помощников, чтобы материал к началу нового учебного года был готов, а также чтобы они успели отдохнуть за этот летний период. И также мы, Господи, молимся за нас, как дядь и теть для многих детей, также и за родителей. Прошу, помоги нам своим примером показывать им Тебя, как Ты изменяешь наши жизни. Прошу, помоги родителям своим примером и наставлениями, которыми они делают, побуждать их прийти к Тебе, чтобы они пришли и прославили, и чтобы Царствие Божье также принадлежало и им. Молюсь об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Все, детишка? Будем продолжать изучать катехизис, и сегодня у нас 20-е воскресенье, 53-й вопрос. Вопрос 53. Во что ты веришь о Святом Духе? И ответ. Во-первых, что Он вечный Бог с Отцом и Сыном. Во-вторых, что Он дал мне и через подлинную веру делает меня причастным к Христу и всем Его благам, утешает меня и пребудет со мной вечно. Начиная с первого вопроса катехизиса, мы все время говорим о Боге. И сегодня мы продолжим говорить о Нем, а точнее о третьей личности Троицы. В первом вопросе упоминается, что Христос Святым Духом свидетельствует мне о жизни вечной. В 8 вопросе говорится о возрождении Святым Духом. В 24 и 25 вопросе говорится о едином Боге в 3 лицах. И первое предложение нашего ответа напоминает нам об этом. Напоминает, что Бог Святой Дух — это не какая-то сила, это не порыв ветра и не природное явление. Ведь нам довольно легко думать об Отце и Сыне как о Боге и о личности, потому что мы вокруг видим отцов и сыновей. Возможно, нам труднее думать о Святом Духе в подобном ключе. Но Он также является вечным Богом и третьим лицом Троицы, как и написано в катехизисе. Мы можем прочитать о личности Святого Духа в Библии, например, в Деяниях 5 главе, где один человек продал свою землю, но почему-то утаил часть суммы, хотя сказал, что отдал все. Деяния 5 глава. Петр сказал ему: «Анания, как это сатана мог завладеть твоим сердцем настолько, что ты солгал Святому Духу и утаил часть денег, которые ты получил за проданную землю? Ведь земля до того, как ты ее продал, была твоей, и деньги, которые ты за нее получил, тоже твои. Почему же ты замыслил такое? Ты солгал не людям, а Богу». То есть Анания соврал Святому Духу, то есть соврал Богу. Еще один отрывок – это Иоанна 16 глава, где Христос говорит о будущем даровании Духа. «Он, Святой Дух, прославит меня, потому что откроет вам то, что возьмет от меня». Этот отрывок говорит о том, почему о Святом Духе говорится гораздо меньше, чем о Христе или Боге Отце. Дело в том, что роль Святого Духа в том, чтобы указывать нам на Христа. И благодаря работе Святого Духа мы верим во Христа, стремимся поклоняться Ему и преображаемся в образ Божьего Сына. И тут мы переходим к тому, что Святой Дух дан нам. Святой Дух дан нам, Он находится внутри нас. Но это не определенное место внутри верующего человека, как будто бы если бы он находился в сердце или в мозгу. Лучше думать об этом как о деле или о работе Святого Духа.
Святой Дух обитает в нас, это все равно, что сказать, что Он совершает в нас работу. Он меняет нас, помогает нам бороться с искушениями, формирует наш характер и преображает наш разум. И все это Он делает через истинную веру. И давайте вспомним, что такое истинная вера. Это мы проходили в 21 вопросе. Истинная вера — это знание и убежденность правдивости всего, что Бог открывает в Своем Слове, и твердая уверенность, что мы спасены по благодати исключительно заслугами Христа. И важно то, что Святой Дух не создает анонимных верующих, которые якобы имеют все благословения, но не верят во Христа. Святой Дух в первую очередь производит в нас доверие Христу и полную зависимость от Него. И теперь мы переходим к причастности Христу и всем Его благам. Христос является любимым Божьим Сыном. Бог Его любит и благословляет. И благодаря Духу мы также являемся Его любимыми детьми и обладаем всеми Его благословениями. Все, что совершил Христос, та Его победа на кресте, что Он совершил, также является нашей. И все это благодаря тому, что мы принадлежим Христу, благодаря работе Духа. И одним из благ Духа является утешение. Дух сверхъестественным образом может укрепить нашу душу, дать мир, который превосходит всякое разумение, и послать уверенность в Господе в любых испытаниях. Дух также утешает через других верующих, когда мы пребываем в общении Святого Духа в молитве. Как Дух истины, Он часто говорит с нами через Слово Божье, благодаря которому оно записано, и Он дает нам его понимание. И Дух помогает помнить нам эти библейские истины, приходить к Богу и лучше видеть Его славу. Итак, Святой Дух — это вечный Бог, третье лицо Троицы. Благодаря работе Духа через истинную веру мы причастны Христу и обладаем всеми Его благословениями. Давайте помолимся. Отец наш Небесный, спасибо Тебе за Твою любовь и милость. Спасибо, что Ты отдал Своего Сына, что Он умер на кресте, воскрес и вознесся. И спасибо, что после этого Ты отправил Святого Духа, который является утешителем и заступником в нашей жизни. Спасибо, что Он обращает нас к Тебе, показывает Твою славу, Твою работу, напоминает нам о Христе и все больше преображает нас в образ Твоего Сына. Спасибо, что Он помогает нам понять Твое Писание, которое Ты открыл нам, и помогает нам жить в соответствии с Ним. Прошу, помоги нам и дальше жить и прославлять Тебя. Молюсь об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте встанем и прославим Бога. Никто не обвинит меня, никто не обвинит меня. Когда лукавый сеет тьму, вину и страх внушает мне, я возношу свой взор к тому, кто оправдал меня вполне. Безгрешный Агнец был казнен, заплачен выкуп за меня. Гнев Божий удовлетворен, мне святость Сына вменена, мне святость Сына вменена. Жизни праведность моя, великий и святой я есть, Царь славы.
начнет закрыта жизнь моя. Иисус Спаситель и Бог мой, мне во Христе смерть не страшна. Я куплен дорогой ценой, начнет закрыта жизнь моя. Иисус Спаситель и Бог мой, Иисус Спаситель и Бог мой. Ведь Слово Божье живет и действует. Оно острее, чем любой обоюдоострый меч, и проникает в самые глубины нашей сущности, туда, где проходит граница между душой и духом, до суставов и костного мозга. Оно судит мысли и сердечные побуждения. Можете сідати, коли ласка. Так. Будем зараз с вами слухаць Слово Божие. Я прочитаю урывак з Бібліі, можете уже открывать. Это послание до римлянаў, 9 глава, 9 раздел. Откройте, коли ласка, кожны пераклад, у якім вам зручна читать, потому что я буду читать по-беларуску, а письма Павла читать увогуле складана. Калі яшчэ чытаць у незнаёмым перакладзе, на слых мало што можна зразумець. Я прачытаю тэкст Бібліі з Пісання, потым мы памолімся і будзем слухаць пропаведь. Гэта 9 раздзел для рымлянаў з 9 по 21 радок. Бо слова абяцання гэткае. У гэтую пару прыйду, і ў Сары будзе сын. І не толькі, але і Рэбека зачала на адзін раз ад Ісаака, бацькі нашага, бо калі яны яшчэ не былі нарадзіўшыся і не зрабілі нічога добрага ці ліхога, каб вызначэнне Божае заставалася паводле выбрання, не праз учынкі, але праз таго, хто кліча. Сказана было ёй: большы будзе служыць меншаму. Як напісана: Якуба я полюбіў, а Езава зненавідзеў. Дык што скажам? Няўжо несправядлівасць у Бога? Няхай не станецца. Бо ён кажа Майсею: злітуюся над тым, над кім злітуюся, і з'яўлю міласэрднасць таму, каму з'яўлю міласэрднасць. Таму выбранне залежыць не ад таго, хто хоча, і не ад таго, хто бяжыць, але ад Бога, які літуецца. Бо Пісанне кажа фараону: дзеля таго я падняў цябе, каб з'явіць на табе сілу маю, і каб імя маё было абвешчана на ўсёй зямлі. Дзеля гэтага над кім хоча літуецца, а каго хоча закамяняе. Дык ты скажаш мне, што ён яшчэ вінаваціць? Бо хто супрацьстане пастанове яго? Наадварот, чалавеча, хто ты такі, што спрачаешся з Богам? Ці скажа злепленае таму, хто зляпіў: навошта ты мяне гэтак зрабіў? Ці не мае улады ганчар над глінаю, каб з таго самага месіва зрабіць адно начынне на пашану, а другое на ганьбу? Гэта было Слово Божие. Давайте помолимся. Небесный Отец, мы удзячны Табе за тое, што Ты выратаваў нас, за тое, што Ты паклікаў нас да сябе. Мы удзячны за тое, што Ты сказаў нам збірацца і слухаць Слово Твоё. Дабраславі кожнага з нас, адкрый нашы вушы, дай нам жаданне пачуць Твоё Слово. Дай, калі ласка, мне моц перадаць як можна больш слова Твайго і менш слова свайго. Дабраславі кожнага з нас, каб гэтая пропаведь была для ўсёй нашай царквы Тваім словам на гэты дзень. Амен. Сябры, ці памятаеце вы, як калі вы вучыліся дзесьці, у кожнага быў такі прадмет, які быў не вельмі вам патрэбны. Які-небудзь непатрэбны прадмет проста ў вашай вучобе. Напрыклад, у некаторых філолагаў быў вышмат. Было такое? Незразумела, навошта ён вам трэба. У праграмоўцаў, можа быць, была некая гісторыя, якую яны не любілі. Беларуская профлексіка ў праграмоўцаў. Дзіўна. Абавязкова распавядзеце. Многія з нас, напэўна, не маглі атрымаць залік па фізкультуры і прайсці далей, і трэба было клапаціцца пра гэта. Я памятаю яшчэ, як я перад самым Новым годам, 30 ці 31 числа, наматываў гэтыя кругі па стадіёну, па снегу.
не ведаю, навошта мяне заставілі, і думаў, ці справядлівы гэты свет, ці ўсё ў жыцці справядліва. У кожнага, напэўна, быў яшчэ адзін прадмет, які нам здаваўся не самым галоўным, это прадмет філасофія. Сапраўды, яна не галоўны прадмет увогуле на многіх спецыяльнасцях. І ён нам здаваўся нецікавым з таго, што філасофія даволі складаная. Складаны прадмет, яго нельга вывучыць за пару заняткаў, за некалькі разоў, калі прэпад штосьці начытвае і ад нас неразумеючых пытае штосьці на экзамене. І праблема, складанасць філасофіі заключаецца ў тым, што, па-першае, самі ідэі, самі думкі філасофіі вельмі складаныя самі па сабе, яны абстрактныя, яны не пра тое, што мы можам дакрануцца. Яны цяжкія для ўспрымання. Па-другое, другая прычына, у гэтым прадмеце мы маем справу непасрэдна з самімі геніямі, якія пішуць кнігі. Напрыклад, у фізіцы нам проста кажуць вынік. Нам кажуць, вось вазьмі гэты яблык, паглядзі, колькі ён важыць, памнож гэта на лічбу, на якую мы табе скажам лічбу, не памнож на іншую, проста запомні гэтую лічбу. І ты даведаешся, як хутка гэта яблык апынецца на зямлі. Вось, адпусціў, ён апынуўся, в цэлым можна все палічыць. І нам не прапануюць пачытаць непасрэдна самога Ньютона. Нам не прапануюць даведацца, як ён прыйшоў да гэтай лічбы, як ён вычысліў яе. Не, мы проста сустракаемся з вынікам працы некага вучонага. І гэты вынік лёгка прыняць, лёгка ў яго паверыць, бо лічба – гэта не пытанне маралі, лічба – гэта не пра дабро і зло, лічба не пра справядлівасць ці несправядлівасць. Але ў філасофіі все па-іншаму. Там мы маем справу непасрэдна з самім геніем, які піша свой труд. Таму нам так складана, таму нам настолькі незразумела. І тое ж самае у жыцці студэнтаў семінарыі, нягледзячы на тое, што гэта іх асноўны прадмет, мы чытаем нейкіх тэолагаў, геніяльных тэолагаў, якія ўсе ўжо маюць доктарскую да свайго 21 года нейкім чынам, все размаўляюць на сваёй складанай мове, і каб іх зразумець, трэба моцна напружвацца. Трэба вызначыць іхнюю думку, пра што яны кажуць. Па-першае, трэба вызначыць, якую праблему яны вырашаюць у сваім тэксце. І па-другое, на якое пытанне яны спрабуюць адказаць. Нам трэба зразумець, што кажа гэты чалавек такімі двумя спосабамі. І гэта даволі складана. А нам з вамі сёння яшчэ складаней будзе. Мы ў больш складанай сітуацыі, бо сёння нам трэба зразумець аднаго даволі разумнага настаўніка, вельмі разумнага настаўніка. Яго працы мы многа чытаем. Нам трэба зразумець апостола Паўла. Справа ў тым, што гэта самы найвышэйшы тэолаг, які існаваў на зямлі калі-небудзь, які жыў калі-небудзь у свеце. Можна сказаць, што ён меў эквівалент 2 доктарскіх ступеняў да 21 года. Ён і вучыўся і ў Гамалііла, і ведаў увесь закон, добра разбіраўся ў законе Ізраіля. Ён вучыўся і ў грэцкай філасофіі, рыторыцы. Ён ва ўсім, за што ён не браўся, ён быў самы лепшы, самы першы. Ён быў, можа быць, нават самым адукаваным чалавекам у Палестыне тых часоў. І калі б апостол Павел не стаў хрысціянінам, такое немагчыма, але калі б ён не стаў, ён бы ўсё роўна дакладна застаўся ў гісторыі якім-небудзь чынам. Ён быў геніем. Ён нараджаўся, ён быў геніем, які нараджаюцца не так часта, раз у некалькі стагоддзяў. І менавіта гэтага генія Господ абраў для сябе, каб праз яго выказаць сваё слова людзям. Господ абраў Паўла, каб адкрыцца людзям праз ягоныя пісьма. І такім чынам, калі мы маем з вами справу з геніем маштабу Паўла, і часам мы з цяжкасцю разумеем ягоныя словы. Давайте паспрабуем таксама вызначыць вось пытанне, якую праблему Павел тут разглядае, што ён імкнецца вырашыць. І на якое пытанне Павел спрабуе адказаць тут. Павел кажа, мы чыталі пра Якуба і Эзава. Нягледзячы на тое, што яны мелі адну маці, яшчэ да таго, як
хтосьці з іх нарадзіўся на зямлі, альбо да таго, як хтосьці зрабіў нешта добрае ці благое, Бог вызначыў, што большы будзе служыць меншаму. Павел кажа, што Слова Божие сведчыць: Якуба я полюбіў, а Ізава зненавідзеў. Ён кажа гэта з цяжкасцю на душы. У тым моманце рымлянаў ён разважае пра тое, што многія габрэі не прынялі Хрыста і не маюць збавлення. Ён робіць сцвярджэнне, вось такое, складанае сцвярджэнне для разумення і ўспрымання. І пасля гэтага сцвярджэння, звярніце ўвагу, адразу ж пасля гэтай цытаты, дзе Павел, як любы добры настаўнік, загадзя, ён прадугледжвае рэакцыю людзей. Можа быць, рэакцыю ягоных вучняў, рэакцыю хрысціян, якім ён піша, можа быць, нават рэакцыю сваіх апанентаў, якіх таксама было немало. Давайте уважліва паглядзім, што канкрэтна прадбачыць Павел, да якіх дэбатаў ён рыхтуецца. І калі ён сцвярджае, што Бог мае суверэнітэт у выбранні. І вось рытарычнае пытанне, якое ён потым задае, 14 радок. Дык што скажам? Няўжо няправеднасць у Бога? Праведнасць Бога – гэта галоўная думка паслання да рымлянаў у цэлым. Павел да гэтага ўжо распавядаў пра чалавечую праведнасць у гэтым пасланні, якая не можа збавіць ад граху. Павел распавядал пра Божую праведнасць у супрацьпастаўленні, параўноўваў яе з чалавечай праведнасцю і паказваў, як Бог праз Ісуса Хрыста дае нам сваю праведнасць. Праведнасць Хрыста дае замест праведнасці чалавечай. У першым раздзеле ён піша пра тое, як мы зграшылі, як наша праведнасць працуе ў нашым жыцці, а працуе яна толькі на бунт супраць Бога. А ў трэцім раздзеле ён як бы адлюстроўвае тое ж самае. Ён піша, як Божая праведнасць, уже Божая праведнасць, а не чалавечая, яна ўжо працуе ў нашым жыцці наадварот. Абодва ўрыўка пачынаюцца: адкрыўся гняў Божы і адкрылася праведнасць Бога. І першае і другое – гэта адкрыццё праведнасці Божай. Але калі праведнасць Божая прымяняецца да грэшнікаў, Бог збаўляе нас ад нашых грахоў. І тут, у нашым гэтым кантэксце, дарэчы, нам з вамі пашанцавала вельмі з перакладам, мы добра можам зразумець гэтае рытарычнае пытанне Паўла. Няўжо няправеднасць у Бога? Напісана. Яно поўнасцю адлюстроўваецца, гэтае пытанне, ад той ідэі, тэмы праведнасці Бога, якая пішацца ва ўсім пасланні да рымлянаў, ва ўсім гэтым пісьме. Напрыклад, глядзіце, англійскія пераклады, некаторыя, у большасці сваёй, яны не маюць гэтай сувязі відавочнай. Там напісана, там, is there injustice, напрыклад. Там няма з словам праведнасць ніякага кораня. Ці God was unfair. Таксама не вельмі відавочна, не вельмі зразумела. Але мы з вамі чытаем і разумеем тое ж самае напружванне тэксту, як і ў арыгінальнай мове. Я не знаток грэчаскай мовы, канешне, але нават маіх ведаў дастаткова, каб убачыць дикайос, праведны, які Павел заўсёды выкарыстоўвае пра Бога, і гэта адикія, да? А дадаецца, адикія атрымліваецца, супрацьпастаўленне, супраць праведнасці Бога. І ён все пасланне піша пра то, што Бог дикайос, праведны, і адикія потым у супрацьпастаўленні. Праведнасць і няправеднасць, відавочнае супрацьпастаўленне. Пытанне, няўжо у Боге ёсць няправеднасць, гэта пытанне да ўсяго паслання да рымлянаў. Як вы лічыце, навошта Павлу задаваць такое пытанне? Ці ёсць штосьці фундаментальнае, альбо больш асноватворнае, альбо больш відавочнае, паўтараем беларускія эпітэты, што ёсць больш відавочнае ў аб'яўленні Слова Божага, чым яснае сведчанне таго, што Бог абсалютна праведны. Мы разумеем это відавочна. Абсалютна справядлівы. Што нават на адзіны момант неімаверна Богу прыпісаць найменшы намёк на несправядлівасць. Такія словы, як несправядлівасць, неправеднасць, беззаконне,
не могуць быць апісаннямі характару Бога, ні ў якім разе. І вось Павел, ён цяпер задае гэтае рытарычнае пытанне. Неймавернае рытарычнае пытанне. Дык што скажам? Няўжо няправеднасць у Бога? Чаму ён яго задае? Ён прадбачыць нашу рэакцыю. Я гэта ўжо казаў, паўтаруся. Рэакцыю сваіх рымскіх чытачоў на тое, што ён толькі што выкладаў, пачынаючы з 8 раздзелу. І пераходзячы ў 9, калі ён кажа пра суверэннасць Бога ў выбранні, дзе Бог паводле добрай волі сваёй, дзеля сцвярджэння сваёй уласнай святой задумы абірае Якуба, а не Есава. Не на падставе чагосьці прадбачнага ў іхніх паводзінах, не на падставе таго, што, можа быць, яны зрабілі ці зробяць калі-небудзь у жыцці, але проста па сваёй волі Бог абірае іх. Як толькі Павел робіць гэтую радыкальную заяву, ён разумее рэакцыю людзей. Ён прадбачыць нашы напружаныя твары, калі мы чуем гэта. Ён ведае, што мы хочам адказаць яму: Павел, гэта несправядліва. Безумоўна, здаецца несправядлівым, калі без усялякай прычыны, знойдзенай у Якубе, без усялякай прычыны, знойдзенай у Есаве, Бог абірае аднаго замест іншага. Ці здаецца вам гэта несправядлівым? Мне здаецца. Той факт, што гэта здаецца несправядлівым, з'яўляецца адной з галоўных прычынаў, чаму хрысціяне ідуць часта супраць гэтай дактрыны суверэнітэту Бога. Два галоўных пярэчанні супраць дактрыны выбрання ў хрысціянскай супольнасці яны ў тым, што з аднаго боку яна, здаецца, пазбаўляе усялякай значнасці свабодную волю чалавека. Што яшчэ больш важна, другое, гэта прымушае Бога здавацца як быццам бы самавольным, дзівацкім, капрызным. І больш таго, што здаецца, што нават Бог несправядлівы, што Бог можа быць неправедным, ці Бог можа быць час ад часу паводзіць сябе беззаконна. Але менавіта гэтае пытанне, якое Павел задае ў 14 радку, з'яўляецца ягоным галоўным аргументам у тым, што Бог прадвызначае веруючых. Людзі, якія не прымаюць рэфармацкае разуменне выбрання альбо прадвызначэння і падмяняюць яго, яны хутчэй, як правіла, вы ведаеце, напэўна, добра гэтае разуменне, армянскую пазіцыю, якая сцвярджае, што Бог робіць выбар на падставе таго, што ён прадбачыў, што людзі зробяць што-небудзь. І вось ён як быццам загадзя ведае, што абярэ Хрыста, хто абярэ Хрыста, а хто не. І на падставе гэтага, такого прадбачнага выбару, які ён ведае, які зробіце вы, ці які зраблю я, Бог потым робіць свой выбар на нашым выбару. Але ягоны выбар, ён як быццам укаранёны і заснаваны на ягоным веданні вашага выбару. І такім чынам у канчатковым выніку менавіта ваше галасаванне за ці супраць дазваляе вам увайсці ў валадарства Бога, ці заставацца па-за ім. Гэта стандартная версія, якую мы робім, альбо таго, што мы не робім. Нам здаецца справядлівым, калі мы атрымліваем збаўленне за штосьці, што мы зрабілі. А іншыя, хто не зрабіў гэта штосьці, не атрымлівалі збаўлення. Такое чалавечая праведнасць, такое разуменне чалавечай справядлівасці. І той факт, што Павел задае гэтае пытанне, ён пацверджае, што ён ведае, якая рэакцыя будзе на ягоныя словы. Такім чынам, Павел, задаўшы рытарычнае пытанне, што ж, скажам, няўжо няпраўда ў Бога, ён адказвае на яго самым моцным і магутным спосабам, самым моцным выразам, які толькі можа быць у грэчаскай мове. У грэцкай мове. Мы можам перакласці яго па-рознаму. Адзін з варыянтаў «а ні ў якім разе», ці там у расійскіх перакладах часта напісана «никак», не может этого быць. Вельмі добра, дарэчы, у гэтым беларускім перакладзе напісана «няхай не станецца».
Это як няхай ніколі такога не будзе. І гэта значыць адзінае. Абсалютна бясспрэчна тое, што ў Бога няма аніякай несправядлівасці, ніякай неправеднасці, ніякага беззаконня. Хаця на першы погляд нам можа здацца, што неправеднасць тут ёсць. Потым, адказаўшы на сваё рытарычнае пытанне, ён нагадвае сваім чытачам пра больш ранняе аб'яўленне Бога, якое яшчэ прыйшло да нас у пяцікніжжу, яшчэ ў старым запавеце. І ён цытуе 15 радок, можете прачытаць разам. 15 радок, 9 раздзел. «Бо ён кажа Майсею, злітуюся над тым, над кім злітуюся, і з'яўлю міласэрнасць таму, каму з'яўлю міласэрнасць». Павел нагадвае сваім чытачам, нагадвае пра абсалютны суверэнітэт Божай ласкі. Кожны раз, калі мы спытаем любога хрысціяніна, ці ты верыш у суверэнітэт Бога, ён нязменна адкажа нам: так, веру, канешне. Бо відавочна, што калі Бог не суверэнны, дык гэта не Бог. Быць Богам азначае быць суверэнным. І калі мы разглядаем ідэю боскага суверэнітэту, мы звычайна разглядаем яе ў 3 канкрэтных сферах. Па-першае, што датычыць ягонага кіравання над усім сусветам. Бог, які стварыў сусвет, выклікае яго да быцця з нічога, адной толькі моцаю свайго загаду. Ён ажыўляе сваю суверэнную ўладу над светам. Ён стварае ўсё. І калі мы спытаем любога чалавека, любога хрысціяніна, ці вы верыце ў тое, што Бог валодае суверэнітэтам над прыродай, все скажуць: так, канешне. А ці верыце вы, што Бог, як наш творца, мае суверэннае права усталёўваць законы, усталёўваць тое, што мы павінны выконваць ці не павінны выконваць? Ці можа ён рабіць законы некія і судзіць людзей, ці апраўдваць па гэтым законам? Ці можа ён таму, што ён стварыў, казаць, як жыць, як існаваць на гэтай зямлі? Ці мае ён уладу кіраваць намі этычна? І не гледзячы на сучасны свет, які сёння хутчэй вырашае, што кожны сам стварае сваю праўду, хрысціяне все ж таки як адзін могуць адказаць: канешне, Бог мае ўладу над тым, каб даваць закон таму, каго ён стварыў. Такім чынам, і ў першым выпадку вы кажаце: так, я веру ў суверэнітэт над прыродай, і ў другім выпадку: так, я веру ў ягоны суверэнітэт над законам. Але калі мы пераходзім да трэцяга пытання суверэнітэту Бога, у суверэнітэту распараджэння сваёй ласкай, благадаццю, вось тады многія хрысціяне пачынаюць задумвацца. Як толькі вы пытаецеся, ці верыце вы, што Бог суверэнна распараджаецца сваёй збаўчай ласкай, збаўленнем, і толькі паводле сваёй добрай волі Бога, без якога-небудзь уліку таго, што вы зрабілі, альбо таго, што вы зробіце потым. Ці верыце вы ў гэта? І тут часта 9 з 10 хрысціян у свеце цяперашнім, яны скажуць не. Яны літаральна скажуць: Бог суверэнны над прыродай, суверэнны над законам, але ягоная ласка, благадаць, не можа быць суверэннай. Бо калі Бог праведны, і калі ён дае сваю літасць, міласць вам, і калі ён сапраўды збіраецца быць праведным, дык ён павінен даць такую ж самую літасць усім. Вам, усім, хто ёсць на вуліцы, всім аднолькава. А калі ён камусьці адмаўляе ў гэтай літасці, гэта несправядліва. Але Павел нагадвае сваім чытачам пра словы Бога на памілаванне. Вось што пра памілаванне сваё кажа Бог: злітуюся над тым, над кім злітуюся. Як Бог можа казаць гэтак і пры гэтым заставацца справядлівым? Вось у чым нашае пытанне. Вось як. Ён кажа пра выяўленне міласці да грэшнікаў. Ніводны грэшнік
не можа справядліва трэсці кулаком, хаця, напэўна, все грэшнікі якраз трасуць кулаком у старану Бога і кажуць: гэта несправядліва, ты са мной блага абышоўся, дрэнна абышоўся. Ніводны грэшнік не мае права просто так заявіць: ты павінен мне ласку, Бог. Бо калі ласка з'яўляецца доўгам, калі благадаць з'яўляецца доўгам, гэта ўжо не благадаць. Калі ласка з'яўляецца доўгам, гэта не ласка. Сама сутнасць ласкі, яна палягае у ейным добраахвотным характары. Бог добраахвотна дае сваю ласку. Бог пакідае за сабой суверэннае, абсалютнае права даваць ласку адным і адмаўляць у ёй іншым. Нават мы, людзі, спасобны прабачыць і памілаваць чалавека, які скраў у нас што-небудзь. Напрыклад, калі я у Яна скраду iPhone, ён можа мяне выбачыць, можа выбачыць мяне адзін раз, можа быць, яму это не проста здасца, я не ведаю, які ў яго iPhone. Але ці праўда, ён павінен, калі ён адзін раз мяне выбачыць за гэта, памілуе мяне, а мы потым всёй царквой на працягу некалькі год кожны дзень будзем у яго штосьці красці. Можа быць, новыя тэлефоны, якія ён кожны дзень набывае, можа быць, якія-небудзь яшчэ рэчы, адзенне, напрыклад, прыгожае. Можна многа чаго знайсці ў Яна. Калі мы будзем кожны раз у яго гэта ўсё красці, ці будзе справядліва, каб ён памілаваў всіх нас? Ну ён жа мяне памілаваў першы раз. Ну няхай, значыцца, всіх мілуе. Ці чаго ты такі несправядлівы, Ян? Яшчэ адно важнае. Бог, ён не чалавек. І праведнасць Бога, яна не роўная праведнасці чалавека. Чалавек, ён то праведны, то неправедны. Напрыклад, Сергей суддзя, мы уяўляем сабе, што ён ўсё ж такі вырашыў стаць суддзёй, калі вырас, і судзіць зараз усіх, і там першы раз да яго прыходзіць за нейкі штраф, некае правапарушэнне, Ангеліна прыходзіць у суд, яе прыводзяць, і ён бачыць, што першы раз это адбылося, бачыць, што у яго яшчэ добры дзень быў у Сергея, яшчэ ён думае, ну, прыгожа спявае Ангеліна, чаму я буду, і мілуе яе на першы раз, бо ён можа яе памілаваць. І гэта не будзе парушэннем праведнасці. Але ў другі дзень, у яго быў дрэнны дзень, ён дрэнна спаў ноччу, на машыне яго на вялікай хуткасці абліў Жэня Рыжук. І па ітогу у гэты самы дзень так пашанцавала, за яшчэ адзін штраф прывялі Жэню у суд, там, дзе Сергей суддзя, і ён ужо выпісаў штраф максімальнай магчымасці. У гэтым выпадку на Сергея паўплывалі абставіны. Сергей змяняецца ад дня, ад настрою. Калі людзі змяняюцца, і калі вы робіце штосьці з таго, што ў вас добры ці дрэнны настрой, вы змяняецеся. Калі мы робім міласэрднасць, ці мы не робім міласэрднасць, мы можам быць несправядлівымі ў гэты момант. Але Бог заўсёды справядлівы. Справядлівы і калі кагосьці ён літуе, і калі кагосьці ён наказвае, карае. Просто мы з вами людзі. Мы змяняемся. Мы можам быць у адзін дзень несправядліва жорсткімі, напрыклад, а ў другі дзень мы можам быць несправядліва міласцівымі. Бог жа не змяняецца ніколі. Бог заўсёды справядлівы. Мы людзі, і ў нас ёсць розныя якасці характару, правда? Ад нашых якасцяў характару залежаць нашы ўчынкі. А Бог, ён ёсць усе ягоныя якасці адначасова, у адзіны момант. Кожную секунду. Ён заўсёды праведны, ён заўсёды міласэрдны. Больш таго, праведнасць і міласць Бога – гэта адное і тое ж у Боге. Але мы выражаем гэта рознымі словамі в Пісанні, бо у нас гэта заўсёды розныя рэчы в людзях. Таму Павел кажа, ці ёсць у Богу нейкая несправядлівасць? Не. Ці ёсць у Богу неправеднасць? Не. Ці ёсць беззаконне якое-небудзь у Богу? Не.
Але дзякуй Богу, што ў яго ёсць таксама і міласць, і ёсць ягоная ласка. Ласка Бога, яна не знаходзіцца ўнутры чалавечай справядлівасці. Але ласка Бога, яна знаходзіцца разам з Божьей справядлівасцю адначасова. І ласка ягоная, і справядлівасць ягоная. Зараз яшчэ крыху пра абстракцыі мы размаўляем. Уявіце, што справядлівасць чалавека, напрыклад, гэта наша царква, наш будынак, вось это мы назовем фігура справядлівасць, чалавечая. І праведнасць тады у нас заўсёды будзе за мяжой царквы, за сценамі, дзесьці там на вуліцы. Вось все астатняе это будзе праведнасць. І яны паміж сабой ніяк перасечься не могуць адна на адно. У Бога ж, калі мы размаўляем пра Бога, праведнасць ягоная, выявім, што праведнасць ягоная знаходзіцца вось тут, у гэтым ачерцім такі будынак, гэта ягоная праведнасць, і тады ягоная ласка, ягоная міласць таксама прысутнічае тут. Ягоная праведнасць не пярэчыць ягонай ласкі. Ён застаецца праведным, застаецца справядлівым у той самы момант, калі літуе адных і праходзіць другіх. Адзін спосаб, якім мы можам паўстаць перад Богам, это пра што Павел разважае на працягу ўсяго гэтага паслання і вяртаецца да самага пачатку тут, у гэтым 9 раздзеле. В пачатку ён казаў, што ўсе мы знаходзімся ў катэгорыі няправеднасці. Усе мы грэшныя. Ніхто з нас не праведны сам па сабе. І ў нас няма надзеі калі-небудзь выстаяць на судзе святога, праведнага, справядлівага Богу. Да таго часу, пакуль мы застаемся такімі неправеднымі. І цудоўная ласка Божая, благадаць, Евангелія у тым, што Бог забяспечыў для нас праведнасць сваю. Ён змяніў нашу праведнасць, як мы яе разумеем, на сваю праведнасць, на праведнасць Хрыста. Гэта праведнасць не з'яўляецца нашай праведнасцю. Гэта праведнасць Ісуса Хрыста, якая залічваецца нам. Менавіта так Павел і тлумачыў Евангелие увесь час. Ён кажа, што тое, што мы можам быць усынаўленымі, часткай быць Божай сям'і і атрымаць гэты дар праведнасці Хрыста ад самага пачатку да самага канца, это все вынік Божай ласкі, Божай працы, не чалавечай. Бо ласкаю вы збаўлены праз веру, і гэта не ад вас, гэта Божы дар. І зноў жа, калі Бог у сваім суверэнным распараджэнні ласкай, ён распараджаецца сваёй ласкай, ён умешваецца ў нашае жыццё, пакуль мы адчуджаныя ад яго, пакуль мы супраць яго, пакуль мы не хочам, каб ён прысутнічаў у нашых думках, у нашым жыцці, пакуль мы мёртвыя ў грахах і ў злачынствах, як ён пісаў у Ефесянам. І Дух Святы прыходзіць і ажыўляе нас ад гэтай духоўнай смерці, ад духоўнай смерці да духоўнага жыцця. І цяпер, там, дзе раней Хрыста мы ненавідзелі, цяпер ён самае салодкае ва ўсім свеце для нас. І мы спяшаемся да яго, мы абіраем яго, мы прымаем яго, мы давяраем яму. Таму што Бог па сваёй ласцы даў нам збаўленне, даў нам даведацца сябе. А калі ён робіць гэта для нас, ці абавязаны ён гэта рабіць для ўсіх? Не, мы павінны зразумець, што Якуб атрымаў ва ўсім гэтым ласку. Ісаў жа атрымаў не несправядлівасць. Хаця Якуб атрымаў Божую ласку, Ісаў атрымаў не несправядлівасць. Тое, што Бог атрымаў сваю літасць, утрымаў літасць сваю ад Ісава, на якую Ісаў насамрэч і не меў ніякіх праваў. Ніхто з нас не мае права на ласку Божую. Гэта было все актам справядлівага Богу. Гэта не было несправядлівасцю. Якуб атрымлівае літасць, Ісаў атрымлівае справядлівасць таксама. Абраныя атрымліваюць ласку, неабраныя атрымліваюць справядлівасць. Ніхто не атрымлівае несправядлівасць. Бог паклікаў Абрагама з паганства. Памятаеце гэту гісторыю з Ура Халдзейскага? Бог даў яму
запаветнае абяцанне, і ён даў яму абяцанне не таму, што Абрагам зрабіў штосьці добрае для таго, каб выканалася гэта Божая пастанова. Бог проста паклікаў Абрагама. Ён не зрабіў гэтага для іншых всіх народаў вакол Абрагама, для іншых жыхароў вакол яго. Больш таго, Ісус быў акружаны ворагамі з усіх бакоў. Калі Ісус хадзіў на зямлі, там быў і першы святар Каіяфа, які быў супраць Хрыста. Быў і Сінедрыён, многа каго адтуль. І ён быў асуджаны і Понціем Пілатам, многа кім. І гэты Пілат выступаў у цэлым ад Рымскай імперыі. Рымская імперыя была ворагам Хрыста. Але, відавочна, самым злым і самым поўным ненавісці праціўнікам Ісуса Хрыста, якога мы сустракаем на старонках Новага Запавету, гэтым чалавекам, чый сэнс існавання у нейкі час палягаў у знішчэнні царквы Ісуса Хрыста. Гэта быў той самы чалавек, які напісаў гэтыя словы, якія мы з вамі чытаем. Мы чытаем гісторыю апостола Паўла пра тое, як ён ненавідзеў Ісуса мацней, чым Пілат, мацней, чым Каіяфа, відавочна, мацней, чым кніжнікі і фарысеі, нават ненавідзеў яго. Забіваў царкву ягоную. Але вось, ён ішоў аднойчы, Павел, па вуліцы аднаго дня і сказаў саму сабе: «Напэўна, мне лепей усё гэта як след абдумаць. Магчыма, я быў не зусім справядлівы да гэтых хрысціянаў». Пасля дальнейшага разгляду ён змяніў сваё меркаванне, вырашыў скарыстацца сваёй свабоднай воляй, якая ў яго заўсёды ёсць, і стаць вучнем Ісуса. Так было? Штосьці я пераблытаў, да? Відавочна, да. Наадварот, Павел, пакуль ён дыхаў вагнём, поўным варажлівасці, ненавісці, непрыязні да Ісуса, ён літаральна ненавідзеў яго больш за ўсіх людзей на зямлі, і вучняў ягоных ненавідзеў больш всіх людзей на зямлі. І ў гэты момант Ісус скінуў яго з каня, разумееце? Взяў і скінуў яго вниз, асляпіў яго і магутным голасам паклікаў яго стаць сваім апостолам. Свабодная воля – это так называется. Несвабодная воля Павла, бо свабодная воля Павла была несвабодна. І была свабоднай гэта воля толькі на злое, на злачынства, толькі на ненавісць. Ісус умяшаўся ў жыццё Паўла. Ісус вызваліў ягоную волю. Ісус зрабіў гэта не для Понція Пілата, не зрабіў гэта для Каіяфы. Ён не зрабіў гэта для кніжнікаў і фарысеяў. І калі мы чытаем Біблію ад першага самага раздзелу быцця да самага канца, да адкрыцця, мы бачым, што Бог знаходзіцца ў аднолькавых стасунках з веруючымі, забранымі. І дзякуй Богу за тое, што ён не ў аднолькавых стасунках з усімі людзьмі. Калі Бог быў іншым, калі б ён да ўсіх ставіўся абсалютна аднолькава, мы ўсе бы апынуліся ў адным і тым жа месцы у пекле, і гэта было б справядліва. Але з таго, хто ёсць Бог, кім ён насамрэч з'яўляецца, ён выказвае сваю міласэрнасць, сваю вялікую міласэрнасць, сваю літасць, сваю ласку. Сапраўды, міласэрдны Бог – гэта Бог, які прадвызначае быць збаўленымі тым, хто павінен быў пагібнуць. Калі Бог даў нам свабодны выбар, калі Бог даў нам магчымасць самастойна ісці па гэтаму свету і абіраць дабро і зло, ці многія б з нас дайшлі. Калі б ён даў нам магчымасць нават пасля пакаяння самім спасаць сябе, ці многія б з нас дацягнулі. Але ад самага пачатку, ад самай хвілінкі пакаяння, да самага пачатку нашага жыцця ён Духам Святым падтрымлівае нашу веру. Без ягонага дзеяння немагчыма было б гэта. Ці было б міласэрдна, калі б ён пакінуў нас проста на нашыя сілы, на наш моц? Ці можа нам штосьці паабяцаць Бог, які не кіруе светам, які не кіруе сваёй ласкай? Але Христос сказаў, гэта Яна 10 раздзел: «Авечкі мае слухаюць голас мой, і я ведаю іх,
і яны ідуць за мною, і я даю ім жыццё вечнае, і не загінуць навякі, і ніхто не выхапіць іх з рукі маёй. Айцец мой, які даў мне іх, больш за ўсіх, і ніхто не можа выхапіць іх з рукі айца майго. Христос кажа, што ніхто не можа забраць нас ад яго. На раздзел раней Павел пісаў, што ні адна глыбіня, вы ведаеце гэты раздзел, ні адна шырыня нічога не можа нас ад Божай любві забраць. І прадвызначэнне паказвае, што Бог ёсць любоў. Бог выратаваў недобрых, несвабодных людзей, якія па сваёй дабраце выбралі Бога, снізашлі да яго. Але ўсё поўнасцю наадварот. Бог выбраў грэшнікаў, преступнікаў, сваіх ворагаў і збавіў іх ад смерці па сваёй вялікай любві. Амен. Давайте помолимся. Христос, мы ўдзячны Табе за тое, што Ты сышоў у гэты свет і явіў нам сваю любоў, явіў нам сваю міласэрнасць, стаў перад намі як чалавек. Мы ўдзячны Табе за тое, што Ты назаўсёды аб'яднаў сябе са сваім стварэннем і абраў сябе тых, каго Ты выцягнуў з гэтага балота пагібелі. Дзякуй Табе, Христос, за тое, што Ты праявіў сваю любоў і даказваеш сваю любоў нам на працягу ўсяго нашага жыцця, на працягу ўсяго складанага жыцця, якое мы б самі па сабе не маглі б пранесці. Дзякуй, што Ты даў нам веру, як Твой падарунак, і падтрымліваеш у нас веру, і вядзеш нас, і клічаш нас ласкава сваімі авечкамі, а сябе нашым пастухом. Мы ўдзячны Цябе за тое, што Ты палюбіў нас, пакуль мы былі ворагамі Тваімі, за тое, што Ты палюбіў самых хужэйшых ворагаў, і з гэтых ворагаў зрабіў сябе свой народ, сваю царкву, сваіх абраных, каб мы радаваліся і славілі Цябе. Дзякуй Табе за тое, што праведнасць Твая з'явілася свету, і праведнасць Твая азначае Тваю літасць, Тваю міласць, Тваю ласку. Няхай Табе за гэта будзе слава, няхай Ты праславішся ў нашых жыццях, у нашых думках і ў нашым жыцці. Амен. Мертвый во грехах я был потерян, осужден на смерть, Тебя не верит. Но в милости Своей мне место приготовил, с Иисусом воскресил и снова жить позволил. Душу искупил дорогой ценой, умер за меня, Божий Сын Святой. Я буду жить вовеки, Буду жить вовеки, ведь спасен Тобой. я спасен Тобой. Царствует Господь в измененном сердце, тьму прогнал Твой свет, и гордости нет места. Но вдруг забуду я, кем я стал Тебе. Напомни, кто я есть, и верить помоги мне. Душу искупил дорогой ценой, умер за меня, Божий Сын Святой. Я буду жить вовеки, Буду жить вовеки, ведь спасен Тобой. я спасен Тобой. Очищен от греха, не буду прежним я. Очищен от греха, не буду прежним я. Душу искупил дорогой ценой, умер за меня, Божий Сын Святой. Я буду жить
вовеки. Ведь спасен тобой, Я спасен тобой, душу искупил дорогой ценой. умер за меня, Божий Сын святой, я буду жить вовеки. буду жить вовеки. Ведь спасен тобой, Я спасен тобой. Сейчас у нас время добровольных материальных пожертвований. И я призываю вас жертвовать, но делать это с добрым сердцем, добровольно. И в Галатам 6 главе 9-10 стихи написано: «Не уставайте делать добро. Если мы не прекратим делать добро, то настанет время, когда мы соберем и жатву с посеянного. Поэтому, пока это возможно, будем делать добро всем, особенно нашим братьям по вере». Давайте помолимся. Отец наш Небесный, спасибо Тебе за Твою любовь и милость, что Ты обогатил нас во Христе. Спасибо, что Ты в том числе даешь нам не только спасибо за духовное благословение, но спасибо, что Ты заботишься о нашей физической жизни. И мы молимся Тебе за наши работы, чтобы у нас были силы работать, чтобы было желание работать. Молимся за тех людей, у кого сейчас проблемы или вообще нет работы. Прошу, помоги найти эту работу, найти работу, на которой бы можно было реализовать себя и прославить Твое имя. И также прошу, Господи, помоги нам размышлять в том числе и о материальной части, о том, что мы едим, что мы пьем и как мы тратим наши деньги. И прошу, помоги нам также участвовать в служении церкви, в том числе и материально. Молюсь об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. И давайте в заключении, завершении нашего воскресного собрания прочитаем стих посвящения из послания к римлянам. Аминь. Давайте будем приветствовать друг друга.